Вітаю усіх, хто долучився. Так, зараз тут виключу фоновий гук. Оп, так. Все. Чудово. Вітаю Дар'ю Кірі у чатіку на Ютубі і пана Ікса. Сьогодні таки буде одночасово і у TikTok. Я тут роздуплівся з цієї програми тиктокової. Тому і на TikTok буде. Що саме цікаве, що у TikTok буде бачно чат, ну той, який на екрані. Ось, а чат з Тиктоку не буде бачний нікому, окрім мене. Ось сьогодні так прохладненько. А у Києві тому криху я так апранутий у чорне. Але сподіваюся, на ніякі настрої гэта не паўплывае. Так, ну і давайте тады адразу распачынаць. Пачнем па навінах, що там было заяўлена у нас зараз. Глянем. Ну, першая навіна гэта Сі Цзіньпінь у такім, калі гэта можна назваць такім турне. Турне Сі Цзіньпіня па Еўропе было на гэтым тыдні. Быў ён, калі не памыляюся, у Францыі, у Славаччыне, мабыць, там яшчэ дзесьці нават завітаў, але гэта О, тут у тиктоку ўжо скарга прыляцела на нейкія персанальныя дадзеныя, быццам бы. Окей, ладно. Тады зробім ось так. Так, напэўна, персанальныя дадзеныя не будуць уплываць на эфіры ў тиктоку. Ось, але могуць яшчэ дакалупацца да тэлеграмы, але мяркую, што ўсё будзе добра. Знацца так, па Еўропе, значыць, у чым прычына, уласна, візіту Сі Цзіньпіня ў Еўропу? Ён, хутчэй за ўсё, ён папросту шукае новыя, скажем так, рынкі, таму што эканоміка Кітаю ў сувязі з шматлікімі санкцыямі, яна зараз у такім, нельга сказаць, што кантралёваным заняпадзе, але значна паказчыкі знізіліся ў развіцці эканомікі, але дзякуючы ўнутраняму так званаму стрымліванню гэтай самай эканомікі, там яшчэ ўсё неяк балансуе і больш-менш трымаецца. Там нейкага падзення ў прорву пакуль што няма, але бліжэйшым часам усё гэта можа пачацца. Таму Сі Цзіньпінь дзейнічае на апярэджанне, ён паехаў у Еўропу, і хутчэй за ўсё гэта ўсё звязана з тым, што ён шукае новыя шляхі для магчымасці збыту уласна кітайскай прадукцыі. Сустрэўся ён з Макронам, дзе яны быццам бы там паразмаўлялі, і зразумела, што Макрон спрабаваў там умовіць неяк кітайскага лідара не падтрымліваць Расею у вайне з Украінай. Але ўсё гэта было вельмі так непрамалінейна, а досыць так абцякальна, калі можна так сказаць. І Францыя назвала сябе адзінай краінай у Еўропе, якая супраць вайны. Што насамрэч выглядала смешна на фоне тых заяў, якія рабіў Макрон адносна таго, што ён там войскі ўжо збіраўся ўводзіць ва ўкраіну. І вакол гэтых сваіх заяваў спрабаваў там неяк гуртаваць іншыя краіны Еўропы, якія падтрымліваюць яго ў гэтым, скажем так, імкненні. Так, я згоден з вами, пан Ікс, што кітайцы яны не вашым, не нашым, яны Кітай зараз спрабуе знайсці такі свайго роду баланс паміж магчымасцямі і вакном магчымасцей. І пры гэтым Кітаю хацелася, каб гэта вакно магчымасцяў
у яго не закрылася пасля таго, як Расія атрымае паразку ў вайне. Таму што, скажем так, не тое, што Кітай можа таксама ад гэтага прайграць, але Кітаю хацелася б ад гэтага выйграць і пры гэтым захаваць, скажем так, і свой уплыў на Расею, і захаваць Расею як рынок, хай там і не вельмі там перспектыўны, але які-нікі гэта ўсё ж такі рынок, улічваючы колькасць санкцыяў, якія зараз вісяць ужо на Кітаі. Ось таму Сі Цзіньпінь зараз шукае шляхі да краінаў, якія не ўваходзяць у еўразвяз, але пры гэтым знаходзяцца ў Еўропе. І менавіта таму сустракаўся ён з лідарамі Славаччыны, калі я не памыляюсь. Ось, бо Славаччына яна не ўваходзіць у еўразвяз, але знаходзіцца ў Еўропе. І на Славаччыну, у адрозненні ад іншых краінаў еўразвязу, якія, скажем так, сваёй прысутнасцю ў еўразвязе падпісваюцца і пад санкцыямі, якія накладае еўразвяз, Славаччына не знаходзіцца пад санкцыямі. Ось, і гандляваць з Кітаем ёй таксама ніхто і нішто не забараняе. Чым я перакананы, гэтая краіна і будзе займацца, таму што, ну, як бы, які сэнс адмаўляцца ад таго, што табе выгадна. Ось, бо, ну, калі кажучы прасцей, што вось ты ідзеш у краму за хлебам, і ёсць хлеб за, там, умоўна кажучы, за 30 гривень, і ёсць хлеб за 20 гривень, які, ну, па сутнасці аднолькавы, і па якасці нічым не адрозніваецца. Ну, зразумела, што ты возьмеш хлеб за 20, а не хлеб за 30. Ну, гэта лагічна. Гэта ж, конечно, ўсё умоўна і на ўзроўні метафоры. Таму вось так. Што датычна таго, што спрабуе зрабіць Кітай. Кітай спрабуе знайсці сабе рынкі, праз якія ён зможа хаця б часткова нейкія свае тавары, якія не знаходзяцца пад санкцыямі ў Еўропе, неяк у гэтую Еўропу прасоўваць. Ось, таму што амерыканскі рынок можа вельмі хутка закрыцца. Ось, праз той жа канфлікт, скажем так, калі можна яго так назваць, канфлікт інтарэсаў датычна таго, што TikTok там не вельмі хочуць бачыць амерыканцы ў руках кітайскай кампаніі, якая ім валодае правамі на TikTok. І ў сувязі з тым, што ў бліжэйшым часам там яшчэ і Славаччына ўваходзіць у еўразвяз. Значыцца, я паблытаў там Словакія і Словаччына, Словенія. Географ з мяне так сабе. Заўсёды блытаю гэтыя краіны, гэта таксама, як я блытаю сталіцы Літвы і Латвіі. Таму там, напэўна, не Словакія, а Словенія. Папраўце мяне, калі я там зноўку памыляюсь, але здаецца, што неяк так. Ось. І збілі мяне з думкі, як звычайна. Выбары. Выбары ў Спалучаных Штатах, дзе да ўлады можа прыйсці Трамп. Трамп, які заўсёды адзначаўся сваёй ненавісцю да Кітаю, які ў свой час там прасоўваўся усе магчымыя санкцыі адносна Кітаю. І калі ён прыйдзе да ўлады у Спалучаных Штатах, Кітаю можа стаць можа крыху паплахець ад таго, што там Трамп можа пачаць вытварыць. Таму таксама і з позіркам на гэтую справу Кітай зараз шукае нейкія шляхі ў Еўропе, дзе б яму рэалізоўваць тое, што ён хоча рэалізоўваць, і каб уласная эканоміка не стаяла на месцы. Таму вельмі цікава будзе паглядзець, якім чынам гэта ўсё будзе развівацца. Таму што датычна
таго, якім чынам, скажем так, назовем гэта цывілізаваны свет можа ціснуць на Кітай, каб Кітай не дапамагаў Расіі зброяй, снарядамі і гэтак далей. Ось, і гэта звычайна санкцыі і нейкія гандлёвыя магчымасці і зменшанне рынку для самого Кітаю. Цікава, як Кітай можа, чым Кітай можа адказаць гэтаму самому цывілізаванаму, назовем его так, або заходняму свету. Ось, і якім чынам праштоўхоўваць свае інтарэсы у палітычным і эканамічным развіцці у рэгіёне, скажем так. Таму паглядзім, як кажуць, паглядзім, чым гэта скончыцца, бо заўсёды могуць усплыць некаторыя фактары, пра якія нам, звычайным смяротным людзям, можа быць невядома папросту. Таму, канешне ж, думаць, што ось можа заходні свет ціснуць на ўсё гэта праз эканамічныя санкцыі, і ўсё, і Кітаю няма куды падзецца, таму што Кітай там сам-насам з сабой з Расіяй застанецца і гэтак далей, але перакананы, што ёсць нейкія, скажем так, падводныя камяні, пра якія людзям не звязаным там з эканамічнай адукацыяй і гэтак далей можа быць папросту невядома. Таму паглядзім. Так, там такі кандыдаты ў США адзін краще іншага. Ну так, скажем так, кандыдаты, што як кажуць, што ў лоб, што полбу. Бо невядома, чаго чакаць ад аднаго і невядома, што чакаць ад другога, але ёсць навіны з стану аднаго з іх, і гэта такая падводачка да другой навіны. Да другой навіны у нашым эфіры, гэта тое, што ў Трампа скончыліся, ну не тое, што скончыліся, хутчэй за ўсё не скончыліся, але у Трампа няма грашэй на ягоную перадвыбарчую кампанію. Сістэма вось гэтых самых выбарчых кампаній у Спалучаных Штатах досыць такая простая адносна. Ось ёсць партыі вылучаюць сваіх кандыдатаў. Ось, і на падтрымку гэтых кандыдатаў яны вылучаюць некаторыя там сродкі з бюджэту гэтай самай партыі. Ось, але большасць бюджэтаў складаецца з так званых, там не памятаю, як называецца гэта сістэма, калі папросту звычайныя грамадзяне могуць данаціць свайму кандыдату, якога яны падтрымліваюць, на ягоную перадвыбарчую кампанію. І ось там Трамп ездзіў па, складана гэта назваць, па рэгіёнах, але там ездзіў па штатах, і дынаміка паказала такую справу, што не вельмі-то фінансава і хочуць Трампа падтрымліваць, таму што праз гэтыя праграмы, якія прадугледжваюць данаты на перадвыбарчую кампанію, грашэй не вельмі-то Трампу і насыпалі. Адкуль такія навіны? Навіны гэтыя з таго, што сустракаўся Трамп з прадстаўнікамі нафтаздабывальнай прамысловасці ў Спалучаных Штатах. Ось, мы ведаем, што там ідзе абмежанне у дабычы нафты у Мексіканскім заліве па нейкіх там уласных амерыканскіх прычынах. Ось, хутчэй за ўсё, па тых жа, па якіх большасць нафтаздабывальных скважын, калі можна так сказаць, замарожаная ў Спалучаных Штатах, бо Спалучаным Штатам выгадней закупаць нафту у іншых прамыслоўцаў, а сваю, якая свая, каб яна зберагалася, бо навукова ўжо даказана, што праз некаторы час усё ж такі ў свеце гэтая самая нафта скончыцца. Ось, дажыць бы толькі да гэтага часу яшчэ застаецца, але, скажем так, перадбачліва Спалучаныя Штаты абмежваюць узровень дабычы нафты
непасрэдна ў Спалучаных Штатах і ў рэгіёнах, якія, скажем так, падкантрольныя Спалучаным Штатам, асабіста ў Мексіканскім заліве. Ось. І сустракаўся Трамп з прадстаўнікамі гэтых нафтавых кампаній, хутчэй за ўсё прапаноўваючы укласціся ў ягоную кампанію перадвыбарчую, гарантуючы ў выпадку абрання пэўныя прэферэнцыі гэтым самым кампаніям. У гэтым зноўку ж няма нічога дзіўнага, так яно звычайна ў Спалучаных Штатах і працуе, бо той же Байден таксама залучаўся падтрымкай некаторых уплывовых такіх арганізацый, якія потым атрымлівалі свае прэферэнцыі. І ў любым выпадку гэта паказвае толькі тое, што у мільярдэра Трампа крыху не хапае грашэй на сваю перадвыбарчую кампанію. Хаця сумнеўна, што грашэй у яго не хапае, ён папросту не хоча вытрачаць уласна свае грошы. Бо, звычайна, навошта вытрачаць свае грошы, калі можна ўзяць не свае грошы і вытраціць на тое, што, скажем так, не застанецца ў цябе ў выглядзе там нейкага тавару. Ось. І таксама адзін з уплываў таго, што Трамп сустракаўся з гэтымі нафтавымі прадстаўнікамі нафтавых гігантаў, тое, што вельмі адчувальна у жаданні галасаваць за таго ці іншага кандыдата, гэта уласна цана на бензін. Таму што Амерыка ўсё ж такі аўтамабілізаваная краіна, бо там кожны амаль што мае уласны транспарт, і там з 16 гадоў ўжо можна гэтым транспартам кіраваць, і там правы, яны нават, гэтыя вадзіцельскія правы, яны больш там як пашпарт працуюць, і табе нават пашпарт не патрэбны, калі ў цябе ёсць правы. Ось, вельмі аўтамабілізаваная краіна, і зразумела, калі ў цябе вельмі аўтамабілізаваная краіна, то большасць тваіх выбаршчыкаў, яны валодары аўтамабіляў. І калі іх не задавальняе цана на паліва падчас тваёй прэзідэнцкай кадэнцыі, зразумела, што яшчэ раз за цябе галасаваць яны будуць з вельмі невялікім шансам. Ось, таму менавіта і спрабуе заручыцца падтрымкай, у тым ліку фінансавай, Трамп праз вось гэтых самых нафтавых гігантаў у Спалучаных Штатах. Так там у багацьох і паспарців немає. Там, звычайна, не патрэбны пашпарт, калі ты ўнутры краіны, бо там все замяняецца правамі. Бо ў правах там усе звесткі. Звычайна, як там картка, якая папросту там змяшчае ўсе твае дадзеныя, і праз яе ты можаш папросту праз базу цябе праб'юць, праз тыя самыя правы, і атрымаюць все твае дадзеныя. У тым ліку там і паспартныя, калі яны там будуць патрэбны. Там пашпарт увогуле патрэбны папросту, каб за межы краіны патрапляць. Дакладна не ведаю, але падобна вось на гэтую інфармацыю. Так, што там у нас далей адбывалася? А далей адбывалася тое, што 9-го вони нават летаюць через права. Так, мабыць, там і можна. Не быў ніколі ў Штатах, але, мабыць, калі-небудзь патраплю. Але пакуль што не да гэтага. І грошай няма. Ось, нягледзячы на тое, што я і не Трамп. 9 траўня адбыўся парад у Маскве. Парад, на якім прысутнічаў уласна Пуцін і яшчэ яго лепшы сябар Александр Григорьевич Лукашенко. Прысутнічаў у Маскве. Чаму прысутнічаў Лукашенко ў Маскве? Таму што ў Мінску параду не было. Не наважыўся Лукашенко рабіць парад у Мінску.
так адбрыхаўся звычайным там гэтым салютам і феерверкамі. Ось, але парад ваеннай тэхнікі і там збройных сіл, які ён звычайна там у сваіх генералісімускіх пагонах там сустракае і праводзіць, у гэтым годзе ён не праводзіўся, калі не памыляюся, ізноў там, напэўна, з 21-го году ён увогуле не праводзіўся. Не памятаю дакладна. Здаецца, у 21-м, 22-м не было гэтых парадаў. Так, ось, таму паехаў ён паглядзець гэта ўсё ў Маскву да свайго быццам бы друга Пуціна. Ось, што там было цікавага? А цікавага было мала, таму што тэхнікі той же самай, якая ўдзельнічала ў гэтым самым парадзе, было мала. Напрыклад, мы не бачылі там аніводнага расійскага сучаснага танку. Потым расійская прапаганда у вобразе шматлікіх гэтых самых прапагандыстаў яшчэ доўга спрабавалі выпраўдоўваць гэта тым, што быццам бы гэта там нецелесаабразна выводзіць сучасную ваенную тэхніку на парады. Але калі не памыляюся, дзесьці на гэтым тыдні прабіла Украіна позначку ў 3000 знішчаных расійскіх танкаў. Зразумела, што там гэта было не 10 000 там арматаў, якіх увогуле ніхто не бачыў на фронте, але 3000 танкаў гэта такая, ну, гэта сур'ёзная такая лічба ось, у знішчанай тэхніцы. Таму звычайна на той же падставе, напэўна, не было танкаў на парадзе, таму што войскі вывелі з Абхазіі. Ось, і ўвогуле неяк ўсё не складаецца. І наступ на Харкаў, напэўна, таму што плануецца, таму сучасных танкаў не было ў Маскве на парадзе. Таму ўсё вельмі, як мне падаецца, узаемапавязана. Ось, а ўвогуле нічога новага на гэтых парадах не адбылося. Усё звычайная такая савецкая сістэма ўсіх гэтых парадаў. Ось, адзінае, што некаторыя, скажем так, высноўкі можна рабіць, што вось у Беларусі таксама гэтай тэхнікі ўжо, можна сказаць, няма. І сам Лукашенка ўжо і пабаіваецца гэтыя самыя парады праводзіць, таму што памятаю, што у 21-м там хадзілі такія чуткі, што будзе пагроза быццам бы пад выглядам параду увесці войскі ў Мінск і захапіць уладу. Таму з 21-го году, пасля выбараў 2020, Лукашенка асцерагаецца праводзіць ваенныя парады ў Мінску. Таму, звычайна, быў простенькі там салютик, нейкія феерверкі і, канешне ж, бібліятэка, на якой там чырвона-зялёная гэтая ануча красавалася цэлы вечар. Ось це 9 траўня таке мракабессе ніколі не любіў, асабліва до 14. А я нават не памятаю до 14 гадоў, што я рабіў на 9 траўня. Ну, напэўна, адзінае, чым мне 9 траўня, калі яшчэ там у Беларусі, Мінску жыў, вітаю Наталю Полішчук. Ось, таксама я не любіў 9 траўня, але не любіў па той прычыне, што я працаваў у таксі, ось, а на рэпетыцыі з гэтых самых парадаў тэхніку ганялі, там яна з прыгараднай часціны ехала ў цэнтр Мінску. Ось, і перакрывалі там ледзьве не палову гораду. Менавіта таму, што вось гэта ўсё перакрывалася і не вельмі зручна было ехаць, і калі табе трэба было там, і калі ты апыноўваўся ў часціне горада, якая вось так была адрэзана, складана было патрапіць нават дадому. Там трэба было праз акружную аб'язджаць, там, карацей, кіламетры наярываць. Ось, таму што просто вось рэпетыцыя параду і там тэхніку гэтую гналі. Ось, гэта адзінае, чым мне гэта ўсё
не падабалася. Вось, як уласна і падчас гэтага самага параду таксама палова гораду было адрэзана вось праз тое, што там гэтая самая тэхніка па гэтым горадзе каталася. Таму пазітыўных успамінаў з майго дзяцінства ці папросту з майго мінулага пра 9 траўня таксама не знаходзяцца ў файлах, як кажуць. Так, вітаю Наталю Поліщук. Вітаю Наталю Поліщук, якая дарила нарциси ветеранам на 9 траўня. Так, справжні ветерани ненавиділи 9 траўня, але, можливо, це ти, що дожили. Так там уже амаль што ніхто і не дожив. Бо з того, що я пам'ятаю, калі я там з'їжджав вже з Білорусі, там заставалося там каля 80 ветеранаў, і не ўсе яны яшчэ ўжо маглі, скажем так, перасоўвацца, не кажучы пра тое, каб перасоўвацца уласным ходам, скажем так. Бо ўсё ж такі старасць ніхто не адмяняў. І ніякія там указы Лукашэнкі таксама старасць адмяніць не могуць. Ось, таму там хутка ўжо і не застанецца нікаго з тых, хто сапраўды прымаў удзел у ўсіх гэтых падзеях. Так, і улічваючы зноўку ж такую ось сітуацыю з танкамі на парадзе, адна з прычын, з якой быццам бы гэтых танкаў там не было, гэта наступ на Харкаў. Так, а зараз хвіліночку яшчэ Наталя Поліщук, якая на 1 траўня рабіла гілачку яблуневага цвіту з серветак, дротики і фарбою рожевою малювала серцевіну і продавала однокласницам. Ну, тут уже прадпрыемца была. Яшчэ з школьнага ўзросту Наталя Поліщук уже была прадпрыемец, такі сам сабе прадпрыемец. Вось, але павернемся да наступу на Харкаў, бо пра гэты наступ на Харкаў, уласна, больш гэты самы наступ выглядаў як наступ інфармацыйны, а не наступ фізічны, бо казалі пра гэты наступ вельмі шмат і пісалі вельмі шмат і пагражалі гэтым наступам вельмі шмат. А на выхадзе атрымаўся такі пшык хутчэй, чым наступ. Бо інфармацыі пра нейкія там вялікія прасуванні менавіта на Харкаўшчыне не было. Так, уже там, напэўна, прызвычаіліся харкавяне да таго, што звычайна іх там бамбяць, звычайна ёсць ракеты, звычайна ёсць прылёты, звычайна ўсё дрэнна з інфраструктурнымі аб'ектамі, звычайна ўсё апошнім часам там не вельмі добра з энергетыкай. Ось, таму з кропкі гледжання звычайнага харкавяніна нічога новага на харкаўскім накірунку не адбылося. Так, гэта была такая свайго роду яшчэ інфармацыйная нагода і спроба стварыць ціск на гэтым накірунку. І хутчэй нават не столькі стварыць ціск на гэтым накірунку, колькі прымусіць ўсё ж такі ўкраіну перакінуць некаторыя сілы з іншых накірункаў менавіта для ўзмацнення харкаўскага накірунку, каб менавіта там у іншых якраз такі накірунках спрабаваць прарывацца. Бо ўжо які месяц спрабуюць яны ўзяць Часів Яр і неяк беспаспяхова. І акрамя вось захопленай Аўдзеўкі, там некаторых селішаў побач, апошнім часам так званых перамог у расійскай арміі няма. Ось, і хацелі там 9 траўня Пуціну падараваць там Часів Яр, але зноўку не зраслося. Ну, а калі там на Часівым Яру не зраслося, наўрад ці зрасцецца дзесьці ў іншым месцы, напрыклад, у Харкаве. Ось, таму, так, былі там спробы, былі усялякія
дыверсійныя групы, якія спрабавалі патрапіць на ўкраінскую тэрыторыю, але гэта не было чымсьці такім, знаеце, таго, чаго ніколі не здаралася. Бо заўсёды ёсць пэўныя перыяды на той ці іншай дзялянкі фронту, дзе дыверсійныя групы спрабуюць большай, чым звычайна колькасцю патрапіць на тэрыторыю ворага. Таму зноўку ж гэты харкаўскі так званы наступ быў больш інфармацыйным і больш такім дзеля інфармацыйнага менавіта ціску і са спробай расхістаць насельніцтва, расхістаць грамадства і падкінуць, скажем так, дравішак у узрадафільскія групкі, назовем их так. Так, трохи страшно, направду, через Харків. Теж підрозогнали. І ось Дімос. Ці Демак. Чому ви так подобні на Алексея Льовкіна з гурту? Я не ведаю, як це прочитати. Ось не ведаю, хто такі Алексей Лёўкін і не ведаю назву гэтага гурту, таму не магу вам адказаць неяк адназначна на гэтае пытанне. Але ж з Вовчанска эвакуююць жыцеляў. Ну, тое, што з Вовчанска эвакуююць жыцеляў, насамрэч там, так калі казаць ужо увогуле па-добраму, трэба там па мяжы кіламетраў на 5-7, 10 нават, я б сказаў, населеныя пункты, якія вось у гэтай адлегласці ад мяжы з Расіяй знаходзяцца, іх варта было б уже даўно эвакуяваць, але яны не эвакуююцца. Ось чаму я ведаю, таму што я удзельнічаў у аперацыях збройных сіл Украіны на поўначы, і мы, скажем так, знаходзіліся ў гэтых самых селішчах. Мы знаходзіліся ў селішчы, якое было на адлегласці для Д-30, для гаубіцы Д-30, 122 мм гаубіц, якой такая прицельная адлегласць стрельбы до 25 километров. Ну і па нам прыстрэльвалі гэтыя самыя гаубіцы. Таму, ну і пры гэтым у гэтай вёсцы, там дзе мы былі, такая она немаленькая, было досыць шмат людзей, і крамы працавалі, і там нават начны клуб. Ну не начны клуб, а типа бар, у якім па начах там сидзелі людзі. Там і все гэта працавала, і нікога нікуды не эвакуёвалі. Таму казаць пра тое, што там з Вовчанска з аднаго населенага пункту памежнага эвакуявалі людзей, ну гэта хутчэй такая мера на выпереджанне, чым паказчык. Бо кажу яшчэ раз, на ўласна мой погляд, все, што бліжэй за 10 кіламетраў да расійскай мяжы, і вось там яно знаходзіцца на поўначы, ужо даўно мела не то, што быць эвакуявана, а мела само сваім розумам куды-небудзь з'ехаць. Таму, як бы, такое, не вельмі паказальная справа, тое, што там з Вовчанска эвакуююць жыцеляў. Так, але трэба не забываць, што Вовчанск 5 км, ну, дарэчы, вось, і інфармацыя пра геаграфію, якой я не вельмі моцны, як аказалася. Ось 5 километров увогуле ад мяжы. Таму што 5 километров гэта ну, мінамёт. 120-й мінамёт працуе на 5 километров. А ёсць мінамёты, якія працуюць на 6. А ёсць яшчэ, ну, французскія мінамёты наврад ці ёсць у расійскай арміі, але французскі мінамёт можа працаваць і на 13. Прычым досыць дакладна. Але звычайны нават савецкі, украінскае слово. Я ж не на украінскім, я ж беларус. Ось, нават савецкія мінамёты, яны здольныя працаваць да 5-6 кілометраў. Таму ось, і лічыце, што ось з мяжы Расіі з Украінай, з лініі літаральна гэтай самай мяжы, па таму ж самому Вовчанську можна страляць мінамётам. Самая такое прымітыўная артылерыйская зброя, гэта мінамёт. Не кажучы ўжо пра нейкія гаубіцы, пушкі, або там на тыя ж ураганы, грады, С-300 і гэтак далей. Там увогуле па
дальнасці, па адлегласці вельмі проста гэта ўсё накрываць. Таму такое менавіта вось тое, што эвакуявалі гэты населены пункт, не ёсць паказчыкам нейкага ваеннага поспеху на гэтым накірунку з боку расійскай арміі. Так, і апошняя тэма, неяк хутка сёння, нават за 40 хвілінаў ўжо амаль што ўсё распавёў неяк. Ці я так пачаў навучыўся выкладаць навіны, не расцікаючыся, як кажуць, думкай па дрэву. Або навіны папросту такія, якія нема што нават і абмяркоўваць. Таму ўсё вельмі хутка адбываецца. Так, ну і перад тым, як мы да апошняй навіны, якая, дарэчы, не вельмі вялікая, перайдзем, нагадаю вам, што вы можаце задаваць свае пытанні, якія ў вас ёсць, тэмы задаваць на наступныя эфіры. Не абавязкова яны там павінны быць, як кажуць, на злобу дня, але такія нейкія агульныя тэмы, якія заўсёды актуальныя, можаце задаваць. Еўрабачанне я не гляджу. Мне не цікавая гэтая тэма. Пасля перамогі Лордзі, не памятаю, якім годзе, пасля іх выступу я не бачыў нічога, што магло б мяне парадаваць на гэтым конкурсе. Ось, таму задавайце пытанні, калі ёсць, а мы пераходзім да... не забывайце яшчэ праціскаць падабайкі. Ось, і потым, калі відэа выйдзе ўжо як відэа, а не як трансляцыя, напісаць там які-небудзь каментар, пажадана з 7 слоў, каб алгарытмы Ютубу зразумелі, што тут цікавы контент, і прасоўвалі, паказвалі гэтае відэа большай колькасці людзей. І гэта ж самае датычыцца гледачоў у тыктоку. Таксама праціскайце падабайкі, каб гэтая трансляцыя залетала ў рэкамендацыі і больш людзей яе пабачыла. Калі вы лічыце, што тут сапраўды цікавая інфармацыя выкладаецца. Так, в цьому році вас би Ірландія порадувала. Ну, не ведаю. Я вось гэта ўсё, што датычыцца так званага popular накірунку, нават калі гэта больш-менш такая важкая музыка у гэтым менавіта накірунку, не вельмі яна мяне радуе. Так, поп-рок мяне не чапляе. Пры тым, што гэтыя гурты накшталт там Nickelback, які лічаць быццам бы рокавым, не. Не. Мой адказ не. Для мяне рок гэта вось там 60, 70, 80, 90. Вось там у тыя гады быў рок. Зараз ужо не тое. І трава не такая зялёная. Ось. І Норвегія класны рок автентычны. Ну, мабыць, але ну, я вам не верю. Ось. І да апошняй навіны. Апошняя навіна складаецца ў тым, што законапраект, пра які казалі яшчэ ў студзені, казаў сам Зеленскі і непасрэдна, калі не памыляюся, і падаваў яго ў Верховную Раду. Гэта закон пра множнае грамадзянства для грамадзян усіх краінаў, акрамя Беларусі і Расіі. Ось. І у тым ліку і для добраахвотнікаў. Для добраахвотнікаў з усіх краінаў. У тым ліку Беларусі і Расіі, што вельмі актуальна, улічваючы, што я менавіта добраахвотнік з Беларусі. Ось для мяне гэты закон вельмі-вельмі важны. Ось. І у студзені гэтага года Зеленскі яго прапанаваў Верховнай Радзе, але яго не было ў спісе законаў, якія там стаялі ў чэрзе на разгляд у гэтым годзе. Але не ведаю хто, але вялікі яму дзякуй. Все ж таки гэты закон пра множнае грамадзянства, скажем так, праштухнуў ось у Верховную Раду, і на гэтым тыдні у Верховнай Радзе у першым чытанні
гэты закон пра множнае грамадзянства быў прагаласаваны. Вось, што гэта азначае? Гэта азначае, што яшчэ будзе другое чытанне. Там, хутчэй за ўсё, нейкія папраўкі будуць у гэты закон прымацца ці дадавацца. Ось, але хутчэй за ўсё гэты закон будзе прыняты, і пасля таго, як ён будзе прыняты, калі я не памыляюся, па тэрмінах праз месяц пасля яго публікацыі ён мусіць пачаць працаваць. Якім чынам ён пачне працаваць, я не ведаю насамрэч, але спадзяюся, што да таго моманту я даведаюся, як ён мусіць працаваць. І калі я не атрымаю статус уцекача, на які я ўжо ў чэрзе стаю 8 месяцаў, 9 ўжо пайшоў, ось, на атрыманне статусу уцекача в Украіне, калі не атрымаю на той момант статус уцекача, мне будзе магчымасць атрымаць грамадзянства. Прычым грамадзянства не папросту адмовіцца ад беларускага і атрымаць украінскае, а я змагу пакінуць сабе і беларускае, і дадаць да яго яшчэ і украінскае. І будзе ў мяне 2 пашпарты, і буду я мульціпашпартыст. Ось, і што мяне, в прынцыпе, вельмі радуе. Ось, і ад ТЦК прыйдзецца бегаць. Але не думаю, што далёка, таму што, хутчэй за ўсё, па маіх фізічных паказчыках я стану непрыдатным. Ось, і все такое. Што, в прынцыпе, з аднаго боку сумна, а з іншага боку добра, што хоць штосьці вырашыцца, і, мабыць, нейкі легальны статус в Украіне атрымаецца атрымаць. Менавіта вось праз тое, што будзе гэты закон, урэшце рэшт, прыняты. Але зноўку ж яшчэ невядома калі, бо звычайна там усялякія штукі могуць адбывацца, але ёсць тэндэнцыя, якая мне уласна спрыяе, і якой я уласна рады. Крыўдна, конечно, што я магу грамадзянства з законам атрымаць раней, чым статус уцекача, таму што на статус уцекача я падаваў яшчэ, калі пра гэты закон нават ніхто і размаўляць не размаўляў. Ось, і таму крыху так крыўднавата, што ўсё гэта так доўга зацягваецца. Але з іншага боку, галоўнае, каб вырашалася. Неважна, праз які тэрмін, галоўнае, каб сістэма працавала, і пэўныя сацыяльныя пытанні, каб ўсё ж такі закрываліся. Датычна, уласна, што датычыцца мне, гэта пытанні з беларускімі і не толькі беларускімі добраахвотнікамі, якія па ўласным жаданні патрапілі да Ўкраіны і абараняюць або абаранялі суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Украіны. Так, в прынцыпе, усё, што я хацеў распавесці, я распавёў. Калі у вас там ёсць нейкія пытанні, можете літаральна на працягу там хвілінкі 2 накідаць. Гэта датычыцца не толькі там гледачоў тыктоку, але ў Ютубе таксама. Пакуль вы думаеце, што б яшчэ тут падкінуць, як я казаў, падкінуць у групку з радафілаў, ось, як вы бачыце, на бегущым радку вы можете бескаштоўна падтрымаць аўтара падпіскай на канал, а таксама праціснуўшы падабайку і напісаўшы каментар. Ось, таксама можете падпісацца на мой тэлеграм-канал, які вось па гэтым самым тэгу Тамашевіч Ору вы зможете знайсці ў тэлеграме. Калі у вас ёсць нейкія асабістыя пытанні, не звязаныя там з эфірамі, вы можете напісаць мне вось на гэты тэлеграм, гэта мой тэлеграм. Ось, дзе я абавязкова ўсё прачытаю і адкажу. Ось, таксама можете падпісацца на Patreon. Там стала пуста, бо на гэтым тыдні адзіны мой падпісчык з Патрэёну па невядомых мне абставінах знік. Што вельмі сумна. І цяпер мне няма для каго піліць контент на Patreon. Таму зараз там крыху такая ўсё на паўзе.
вы зможаце стаць знову першым, ну не першым, а знову можете стаць адзіным подписчикам на Patreon. Ось, тыя карыставачы Ютуба можуць знайсці гэта ўсё у апісанні пад гэтым відэа. Для гледачоў з тыктоку вось хэштег, які вы бачыце у бегучым радку чырвоным, вось пад такім хэштегам можете знайсці мой Patreon. Там я размяшчаю унікальны, скажем так, контент, які больш нідзе не размяшчаецца. Туды я закидываю попросту абмеркаванне тых навінаў, якія я планую абмяркоўваць на нядзельных стрымах. Дарэчы, выкажыце-ка сваю думку наконт таго, што я змясціў на 2 гадзіны пазней эфір. Наколькі гэта паўплывала на тое, што вы змаглі такі патрапіць на гэты эфір, а не прапускалі яго, не глядзелі яго ў запісе. Ось, было б вельмі цікава на гэты конт пачуць вашае меркаванне. Так, це падвійне грамадзянства вынікае дуже багата пытань для людзей, які ваювалі і не грамадзяне, яны маглі б акрэма зрабіць закон. Ну, маглі, але не зрабілі. Яны зрабілі вось такі іншы закон, да якога было шмат пытанняў, насамрэч, і Ірына Фарыён тая ж самая шмат казала там пра тое, што як так, што ёсць ва ўкраіне людзі, якія там маюць ужо расійскія пашпарты. Я гэта ведаю, таму што ў Беларусі таксама все гэтак жа сама працуе, бо пэўная колькасць, напрыклад, ваеннага кіраўніцтва, яны таксама маюць расійскія пашпарты. І ў некаторыя краіны яны там, дзе, напрыклад, трэба беларуская віза, з Беларусі туды трэба віза з беларускім паспартам, а з расійскім паспартам ты можаш паляцець там ці паехаць без візы у нейкую краіну. І таму трымалі гэтыя пашпарты. Зразумела, што заканадаўства забараняе, але ніхто не шукаў. Бо нейкай адзінай базы там гэтых самых пашпартоў расійскіх і беларускіх, ну, няма. Ось. Таму перакананы, што і ва ўкраіне ёсць таксама людзі, якія маюць расійскія пашпарты, расійскае грамадзянства, і пры гэтым там, умоўна кажучы, там дзесь пад матрасам хаваюць гэты пашпарт, а карыстаюцца зараз украінскім. Ну, таму што на тэрыторыі ўкраіны можна вельмі на вялікую небяспеку нарвацца, карыстаючыся расійскім пашпартам. Ось, і таму ось з гэтым вынікала там шмат пытанняў у Ірыны Фарыён. Тое ж самае, напрыклад, датычна гэтага закону. Ну, плюс яшчэ да таго там яна вельмі хвалявалася, што праз вось гэтых іншаземцаў раптам там украінская мова пачне знікаць. Бо мова для гэтага чалавека гэта важней, самая важная рэч на зямлі, і за мову яна там горла перагрызе любому. Ой, бо цим дуже будуть прикриватися іншими паспортами. Ну, так я ж кажу про те ж саме, що якби люди, які мають уже пашпорти російські, наприклад, ось ті там інших держав, ось, але мають і українські. І тут ось попросту гэты закон їх легалізує. Але я не думаю, што там можна зрабіць папросту папраўкі нейкія ўнесці ў гэты закон, што пашпарты там выдадзеныя да там пэўнай даты, яны там не прымаюць. Не прымаюць удзел у гэтым. Ось у гэтай акцыі, калі так можна сказаць. Ну, высветліць, як гэта ўсё там скіраваць і грамотна зрабіць вельмі проста. Так, і ось Дар'я Кірі, наколькі я разумею, не можа знайсці маю старонку на Патрыёне. Напэўна, там папросту застарэлы. Так, застарэлы гэты самы. Застарэлыя апісанне.
Зараз я скину актуальную спасылку і памяняю, бо я не глядзеў я на апісанне, бо ў мяне як бы такое, карацей кажучы. Зараз я ўсё зраблю. Ой, ёлкі-палкі, не тое. Трэба будзе памяняць. Я просто, ну, як бы у мяне калі ствараецца трансляцыя, просто капіюю настройкі, наладкі. І таму яно як бы так і працуе. Ну, і як бы яно накладаецца адно на другое, там трэба праз іншыя наладкі гэта ўсё змяніць. Вось я напісаў вам у чаціку, калі што, ёсць жаданне, далучайцеся. Заадно будзеце мяне матываваць, каб калі будзе падпісчык там, я хаця б буду рабіць туды контент, бо калі няма падпісчыка нават аднаго, не мае сэнсу рабіць гэты самы контент. Я зменю, вось літаральна зараз скончыцца трансляцыя, я залезу на наладкі і ўсё гэта памяняю. Так, асабліва з паспартамі еўрапейскіх краін, врахоўваючы, як у нас все бывае. Ця тэма палка з двума кінцамі. Ну, зноўку ж так, хтосьці можа, напрыклад, быць грамадзянінам там краіны, куды ён з'ехаў папросту на пастаяннае месца жыхарства, але пры гэтым мець яшчэ і украінскі пашпарт. Ну, зноўку ж я перакананы, што ўсе гэтыя атрыманыя пашпарты іншых краінаў, у тым ліку там расійскія, напрыклад, ці еўрапейскія, можна ж гэта ўсё пракантраляваць, калі гэта выдавалася. Бо калі чалавек, скажем так, незаконна атрымаў два грамадзянствы, то, напрыклад, там якое-небудзь там польскае і украінскае, папросту там трымае два пашпарты і у патрэбным выпадку папросту паказвае той, які зручней паказваць. То там так, гэта можа працаваць вельмі дрэнна, і такіх людзей трэба, скажем так, пазбаўляць аднаго з грамадзянства. Таму што, ну, калі краіна не прадугледжвае валоданне двумя грамадзянствамі. Ось, але калі закон прымецца, то, скажем так, тыя падвойныя грамадзянствы ці там множныя грамадзянствы, якія былі да прыняцця закону, хутчэй за ўсё працаваць не будуць. То бишь пашпарт, які украінскі пашпарт, калі ён маецца там у грамадзяніна Польшчы, які выдадзены да там уступу ў моц закону, ён не будзе працаваць на тэрыторыі Украіны, прынамсі. Таму я перакананы, што з кропкі гледжання, ну, там заканадаўцы ж яны таксама не дурныя людзі, не такія, як я. Я перакананы, змогуць правільна сфармуляваць гэты самы закон, каб не было такіх вось магчымасцяў абысці яго, атрымаўшы пашпарт раней, напрыклад. І папросту, як бы, карыстаючыся двумя пашпартамі розных краінаў, пры тым, што, як бы, само па сабе валоданне гэтымі двумя пашпартамі, як двумя грамадзянствамі ў гэтых краінах забаронена. Але, ну, гэта не той крымінальны артыкул, па якім шукаюць звычайна злачынцаў. У нас людзі рабілі нехарошыя рэчы і прыкрываліся пашпартамі Францыі і цікалі дадому. Асабіста знаю, бачыв пару випадків, і наша поліція жувала соплі. Не все так райдужно. Ну, мабуть, кажу, ось, я ведаю толькі ось тое, што датычыцца прыкладу беларусаў з расійскімі пашпартамі. Бо былі беларусы і ёсць зараз беларусы, у якіх ёсць расійскія пашпарты, і яны папросту, калі ім зручна, яны паказвалі расійскі пашпарт. Калі беларускі пашпарт меў больш прэферэнцый, яны паказвалі беларускі пашпарт. Ну, тое ж самае, што, напрыклад, калі зараз там у Польшы з'ехалі, напрыклад, вось якія-небудзь там украінцы, з'ехалі ў Польшу, падалі там на карту паляка, там праз пэўны час атрымалі грамадзянства польскае. А пры гэтым афіцыйна ад украінскага грамадзянства яны не адмовіліся, умоўна кажучы.
Ну і атрымліваць у чалавека 2 пашпарты. Ну, я перакананы кажу зноў ж, што тыя, хто піша гэтыя законы, не дарма яны там і законы гэтыя атрымліваюцца не на адзін аркуш паперы фармату А4, дзе напісана все там вось гэтыя маюць атрымаць грамадзянства, вось гэтыя не маюць атрымаць грамадзянства. Все. Ну, там все значна глыбей, я перакананы, і сама па сабе сістэма гэтай працы, яна таксама значна больш глыбокая. Таму я перакананы, што людзі, якія пішуць, яны не дурныя, напішуць, і калі нават дзесьці там знойдуцца потым гэтыя самыя лазейкі і дзіркі ў гэтым законе, ужо існуючы закон паправіць і дадаць, дапоўніць будзе не вельмі складана. Не знаю, у жытомірскай тюрьме сидзілі голландцы за наркотыкі. Ну, так, напэўна, хаця наўрад ці што, ну, гэта асацыяцыя голландцаў і наркотыкі. Ну, з любой краіны людзі, якія патрапяць там за гандаль ці незаконны збыт ці за распаўсюд наркатычных рэчавінаў, з любой краіны яны б сидзелі ў турме і не абавязкова ў жытомірскай. Ось, таму я мяркую, што ўсё ж такі гэты закон будзе мець больш плюсаў, чым мінусаў, таму што ён вырашыць вельмі шмат пытанняў датычна, прынамсі, такіх не сацыяльна неабароненых сацыяльна неабароненых каго класаў насельніцтва, як добраахвотнікі, напрыклад. Ось. Таму я як добраахвотнік падтрымліваю гэты закон. Ось у мяне тут, скажем так, супадзенне інтарэсаў. Бо я зацікаўлены, каб ён быў прыняты, каб я змог атрымаць гэтае самае падвойнае грамадзянства. Що тут можна сказати? Поживемо, побачимо. Ну, головне не в Таїланді наркотики. Ну, в Таїланді ще головне там не прачнуцца, не легче спаць побач з жанчынай, а не праснуцца побач з мужчынай. Калі вы зразумееце, пра што я кажу. Я, уласна, в Таїланді не быў. Ось. Так, ну, бачу, што няма ўжо такіх нейкіх пытанняў. Тык-ток увогуле нейкі сёння такі мёртвенькі. Я меркаваў, што хаця б з тык-току хто-небудзь там што-небудзь падкіне ў групку зрадафільскую, але неяк ціха, але спадзяюся, што, мабыць, далей будзе больш актыўна, у тым ліку і ў тык-току, не толькі у ютубе. Ну, ось гадзінку. Так, ну я пра гэта і кажу, што вось гэтыя ледзі-боі, якіх ты пакуль там некаторыя аксесуары не здымеш, не знімеш, не зразумееш, што там да чаго. Ну, я бачу, што ось адзіная актыўнасць у чаце ў тык-току гэта каментары 1000 лайків. Я хаця не ведаю, як гэта там працуе ў тык-току. 1000 лайків гэтых. Ось, але все равно дзякуй. Ось, ніхто там каментары не пісаў, хаця, ну, звычайна, тык-ток такі досыць такая актыўная. Все ж такі сацыяльная сетка, бо людзі такія досыць часта, ну, бачу, што заходзіць, выходзіць гледачы, але чамусьці ніхто нічога. Сярод тыдня я там рабіў, дарэчы, стрім, ну, попросту, каб пачаць карыстацца гэтым TikTok Live Studio. Ось, а не праз тэлефон рабіць гэтыя стрымы, бо зручней, калі вось ты глядзіш на маніторы, у цябе адразу 2 праграмы, якія вось ведуць эфір. Ось, там ну, заходзілі людзі ў будні дзень, так, не было там нейкага ажыятажу, але там штосьці пісалі, спрабавалі казаць, чаму я размаўляю на такой паламанай мове, калі я не магу ўжо размаўляць нармальна, чаму я не па-расейску размаўляю. Вось, бо некаторыя меркавалі, што што любая мова, якая не расейская, то яна украінская.
па замоўчанню, але гэта была беларуская. І там таксама быў адзін украінскі глядач, які казаў, што это за мова і чаму я яе разумею, што самае дзіўнае. Ну, насамрэч дзіўна, мабыць, для кагосьці, што беларусы, ну, прынамсі, беларусы, якія ведаюць беларускую мову, яны разумеюць і украінцаў на іх украінскай мове. Гэта таксама і украінцы, якія адносна добра ведаюць украінскую мову, разумеюць і беларускую. Так, як думаеш, куды дзеўся нехта, ён жа Сцяпан Пуціла, знік зусім. Ну, сама па сабе гэтая структура нехта, здаецца, працуе, гэта навінная, калі можна яго так назваць, агенцыя. А куды Пуціла дзеўся? Хто яго ведае? Няма ў яго, скажем так, не такі ён зараз папулярны, не шмат на гэтым зарабляе, таму асабіста і сядзіць там нейкую нішу сваю заняў, грошыкі свае цягне і ўсё робіць. Ну, Дар'я Кірі вырашыла і ў тыктоку пастрашыць крыху каментароў, бо ще не попали в бульбашку, якая буде писати. Українці часто в коментах пишуть, я все розумію, під відео білорусів. Ну, ось так, я ж і кажу. Активність, так. Ну, активність уже скончили, ефір уже завершуємо, тому такая. Ну, бачите, одразу до 8 глядачів. Ось там Дар'я Кірі кинула 3 коментарі у тиктоку, і з 4 до 8 глядачів одразу колькість виросла. Це, до речі, до того, як працюють всілякі алгоритми. Тому давайте притискайте подобаєчки, пишите коментарі потім під відео, коли вони вийдуть як відео. І буде більше тоді глядачів і на ютубі, і, ну, тикток, мабуть, так само почне покриху насипати. Бо там трансляції, як відео, яны потім не виходять, але падчас трансляції, калі у тиктоку писати коментарі, то больш часцей у рэкамендацыі яно залетае. Таму вось так, ламаем гэтыя ўсе стэрэатыпы, пашыраем украінскі і беларускі YouTube і TikTok, бо там, дзе нават па-беларуску кажуць пра украінскія навіны, гэта можна лічыць украінскім ютубам. Ось. Таму працуем, глядзім, што прынясе нам наступны тыдзень. Дзякуй за тое, што гэтым вечарам цэлую гадзіну свайго бескаштоўнага жыцця патрацілі на тое, каб слухаць уласна і глядзець, мабыць, нават яшчэ мяне. Ось, дзякуй за... Так, як получыць украінскае грамадства, трэба будзе пераходзіць і на ней. Ну, я магу размаўляць па-украінску, адзінае, што пісаць. Пісаць складана, таму што крыху там граматыка адрозніваецца. Ось таму размаўляць па-украінску ўвогуле не складана. Вось, дзякуй за тое, што пісалі свае пытанні, стваралі гэтую актыўнасць у чаце. Дзякуй вам вялікі. Пішыце і надалей, пішыце каментары, не менш як 7 слоў для алгарытмаў Ютубу. Збіўся з думкі. Ось, яшчэ раз дзякуй. Всяго вам самага найлепшага. Пабачымся праз тыдзень. І пішыце, дарэчы, у каментары наконт, ці задавальняе вас час, у які выходзіць эфіры. І, мабыць, вы хацелі б 2 эфіры па паўгадзіны і адзін сярод тыдня дзе-небудзь, а не такі адзін нядзельны і змястоўны. Все пішыце, все прачытаю, на все адкажу, на все адрэагую. Дзякую вам вялікі. Слава Украіне і жыве Беларусь!